былы прэм'ер Польшчы Матэўш Маравецкі пачаў сольную палітычную кампанію. І зараз все выглядае так, што яму ідзе. Як бы у апытаннях выходзіць добра, піс страціць, усё окей. Але ўсё ж такі за Матэўшам Маравецкім цягнецца вялікі багаж яго прэм'ерства. І гэта можа дрэнна паўплываць на яго будучую партыю і вынікі ў наступных выбарах. Разбіраемся з усім яго багажом і што можа дрэнна паўплываць на яго будучыню у польскай палітыцы. Гэта падказ зроблена ў Польшчы за мізном Максіма Кірыл, і мы размаўляем пра польскую палітыку. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. 25 верасня запрашаем на канферэнцыю Белтех у Варшаве, галоўную канферэнцыю беларускага IT-камьюніці. Спецыяльна для вас квіткі са зніжкай 10% па промокодзе «Зроблена». Музей Полін запрашае падлеткаў 14-19 гадоў на сустрэчы на лузе. Будуць майстар-класы, пікнік, музыка і размовы ў прыемнай кампаніі. На сустрэчы ад музея Полін можна прыйсці як самому ці самой, так і з сябрамі. Сустрэчы будуць арганізаваны так, каб кожны і кожна адчувалі сябе камфортна ў кампаніі. І няма абавязкаў што да колькасці сустрэч. Можна запісацца як на адну, так і адразу на две. Мова мерапрыемства польская, а гэта значыць, што можна будзе дадаткова папрактыкаваць сваю размоўную польскую мову. Наступныя сустрэчы запланаваныя на 18 і 25 жніўня. Гэта аўторкі. Самі сустрэчы займаюць каля 3 гадзін. 2 гадзіны на майстар-клас і яшчэ гадзіна на пікнік. Падзея бясплатная, патрэбная толькі рэгістрацыя. Усе падрабязнасці і спасылка на запіс у апісанні пад гэтым відэа. Сябры, прывітанне. Як заўсёды, хачу звярнуцца да вас просьбай быць актыўнымі пад нашымі відэа. Ласка, ставце лайкі. Калі вы на нас яшчэ не падпісаныя, то абавязкова падпішыцеся. Паверце, гэта варта зрабіць, бо праз пару тыдняў распачнецца адзін з найгарачэйшых сезонаў у польскай палітыцы апошніх гадоў. Таму, дзякуючы нам, вы будзеце ў курсе ўсіх найважнейшых падзей. І у мяне ёсць прапанова для нашых дарагіх гледачоў і глядачак. Калі ласка, задавайце свае пытанні ў каментарах. І мы, у сваю чаргу, у наступным выпуску абавязкова адкажам на адно з вашых пытанняў на самым пачатку выпуску. Добра, вяртаемся да Матэўша Маравецка. Слухай, так усё выглядае, што ён будуе правацэнтрысцкую партыю, так як мы і казалі у мінулым, і быццам бы па яго інтэрв'ю, нейкіх каментарах так і выходзіць. Але ці сапраўды гэта так? Так, сабры, па выказваннях Матэўша Маравецкага, па ягоных дзеяннях, увогуле па ўсім тым варушняку, які адбываецца вокал яго, можна зрабіць унесак так, што гэта будзе такая правацэнтрысцкая партыя. Увогуле ёсць нават новае акрэсленне гэтай правацэнтрысцкасці Матэўша Маравецкага. Піс гламур. Так назваў новую фармацыю Матэўша Маравецкага адзін з членаў ягонай каманды, пра якога мы праз пару хвілін паразмаўляем. Сёння мы вырашылі паказаць вам адваротны бок гэтага медаля. Бо нават калі я нават асабіста кажу, што я зычу поспехаў Матэўша Маравецкага на ягоным сольным шляху у, хацелася б сказаць, шоу-бізнесе, але ў польскай палітыцы, то ніколі не варта забывацца пра тое, што ўжо было. А за Матэўшам Маравецкім сапраўды цягнецца вялікі багаж як розных карупцыйных скандалаў, так, напрыклад, розных дзеянняў ці выказванняў, ці ўвогуле тых падзей, якія адбываліся падчас ягонага прэм'ерства, а шмат якія з іх былі вельмі і вельмі супярэчлівымі. Таму вельмі варта пра іх памятаць. Даслоўна некалькі дзён таму, уже крыху больш, чым некалькі дзён таму, адбыўся той знакаміты грыль у Матэўша Маравецкага. Так, гэты пікнік, палітычны пікнік, які, можна сказаць, стаўся такім пачаткам ягонай сольнай палітычнай кар'еры. Добра, давай пачнем, як бы распакуем гэтую валізку Матэўша Маравецкага і пачнем са склада яго каманды. Там ёсць даволі кантраверсійныя постаці. Вось каго можна вылучыць?
Так, мы сёння вырашылі прайсціся вось па такіх некалькіх пунктах, на якія, па нашаму меркаванню, вельмі варта звяртаць увагу. І адным з першых пунктаў, вось, які я лічу вельмі важным, гэта непасрэдны склад каманды, з якой Матэўш Маравецкі выйшаў з права і справядлівасці. Бо там ёсць як і, скажем так, даволі нейтральныя персоны. Конечно, мы не будзем распавядаць пра ўсе 40 з чымсьці там вось гэтых казакоў-разбойнікаў, бо у нас не хопіць проста ніякага часу. Але ёсць хоць прынамсі парачка чалавек, якія звярнулі маю ўвагу ўжо на самым пачатку. Вось. І першая асоба, якая шчыра павергла ў шок шматлікіх увогуле польскіх каментатараў з розных бакоў палітычнай сцэны. Гэта Рышард Тэрлецкі. Дарэчы, сам Рышард Тэрлецкі з'яўляецца аўтарам вось гэтага новага акрэслення на партію, ну, пакуліч не партію, але таварыства Матэўша Маравецкага, бок піс гламур. Вось так ён выказаўся ў адным з інтэрв'ю апошнім часам. Рышард Тэрлецкі, гэта яго некалі называлі такім бульдогам права і справядлівасці. У часы кіравання Польшчай партыі Ярослава Качынскага Рышард Тэрлецкі быў віцэ-маршалам Сейму і быў таксама кіраўніком парламенцкай фракцыі ПіС. У той момант ён застанецца назаўсёды у гісторыі сваімі вельмі жорсткімі і вельмі супярэчлівымі выказваннямі ў бок тагачаснай апазіцыі, то бок сённяшняй улады. Вось самае лагоднае, найбольш лагоднае акрэсленне, якое ён сказаў у той час, гэта гіены. Вось. Ну, але гэта найбольш лагоднае. Увогуле, Рышард Тэрлецкі таксама знакаміты сваімі фельетонамі. Ён, дарэчы, таленавіты фельетаніст. Вось гэта варта падкрэсліць. Я заўсёды з цікавасцю чытаю яго, ну, добрае перо, скажам так. Вось. Амаль што як у савецкай Беларусі. І ў дадзены момант Рышард Тэрлецкі пасварыўся канчаткова, здаецца, з правам і справядлівасцю, і даслоўна 4 дні таму ён даў 4 дні ў стасунку да моманту, калі мы здымаем. Вось, то бок для вас гэта будзе крыху больш за тыдзень. Ён даў такое даволі шчырае інтэрв'ю радыё ВНэТ, вось, дзе распавёў вельмі шмат цікавостак пра тое, як выглядала вось гэтая унутраная кухня, так, расколу ў партыі ПіС. Вось пра спрэчкі, сваркі, пра тое, як шматлікія людзі ў асяроддзі Ярослава Качынскага хацелі проста, ну, даслоўна выпіліць, у палітычным сэнсе, канешне, Матэўша Маравецкага з партыі маткі. І вось зазначу яшчэ аднаго чалавека. Вось, і тут крыху больш жорстка. Ось, Пётр Ушчынскі. Пётр Ушчынскі — гэта дэпутат з такога даволі маладога пакалення, яму, здаецца, 40 там з чымсьці гадоў на дадзены момант. Для шырокага такога, скажем так, гледача, чытача, ці ўвогуле для сярэднестатыстычнага чалавека гэты дэпутат не асабліва вядомы. Ось. Але вельмі варта памятаць пра тое, што такі чалавек ёсць у камандзе Матэўша Маравецкага. Чым знакаміты Пётр Ушчынскі? Пётр Ушчынскі быў галоўным ідэолагам вось той папраўкі ў законе аб абортах, якую скіравала права і справядлівасць у 2020 годзе ў Констытуцыйны трыбунал. Ось. Нагадаю нашим гледачам, што ў 2020 годзе вялікія пратэсты запуснулі гарады, паліліся шыны, перакрываліся дарогі. Вось. І гэта ўсё адбывалася ў Польшчы. Ось. Нават была каардынацыйная рада пратэстаў супраць зменаў у законе аб абортах. Ввогуле, Пётр Ушчынскі знакаміты сваім поглядам на гэтую справу, ён выступае за абсалютнае забарону абортаў. Пры гэтым забарону па ўсіх абсалютна повадах, прычынах. Так, у тым ліку і у выпадку, калі жанчына з'яўляецца ахвярай гвалту. Для такіх жанчын Пётр Ушчынскі з барскага пляча прапаноўваў некалі зрабіць дадатковае спецыяльнае грашовае пасобе. Ось, то бок змусіць жанчыну на тое, каб яна нарадзіла дзіцё,
і выплаціць ёй нейкую там грашовую кампенсацыю, якая, на ягоную думку, павінна зрэкампенсаваць усё тое, што з гэтай жанчынай адбылося. То бок, бачыце, пра іншых людзей у дадзеным момант я ўжо не буду распавядаць, але там таксама ёсць парачка кветачак. Вось, але вось гэтыя два чалавекі гэта першыя людзі, на якіх сапраўды варта звярнуць увагу. Ну і яшчэ з таго, што я чытаў, Тарецкага называюць вельмі блізкім, ўжо відавочна былым супрацоўнікам Яраслава Качынскага, што ён доўгія гады сядзеў побач з ім, вельмі смешна жартаваў пряма вуха прэзэса і гэтак далей. Так, дазвольце цябе рамарачку, так, Рычард Терлецкі, у яго вельмі востры язык. Вось, гэта чалавек, які дазваляў сабе неверагодна вострае выказванне, вельмі саркастычнае. Вось, дарэчы, мой стасунак да яго, гэта вось была такая любоў-нелюбоў, бо я люблю людзей з саркастычным пачуццём гумару, а тое, што мы не пагаджаемся, відавочна, у шматлікіх ідэалагічных аспектах, гэта ўжо іншая тэма. Слухай, ты сказаў пра кантраверсійных людзей у камандзе Маравецкага, а давай пяройдзем да словаў самога Маравецкага, бо ён зараз, вядома, актыўна дае інтэрв'ю, актыўна каментуе, прычым гэта вялікія размовы, бо зразумела, што людзі хочуць зразумець яго платформу, яго ідэі, яго самога. Што там адбываецца? Бо амаль кожнае інтэрв'ю вызывае нейкія кантраверсіі. Так, бо ведаеце, Матэуша Маравецкага даволі складаная сітуацыя. Вось, пра гэта я казаў яшчэ ў мінулым выпуску, бо яму трэба навучыцца сядзець на некалькі стульях адначасова. Вось, бо з аднаго боку яму трэба падкрэсліць розніцу паміж ім і правам і справядлівасцю, пра гэта вось мы яшчэ паразмаўляем крышачку пазней. Вось, адначасова з гэтым яму варта захаваць мост і захаваць нейкую сувязь з гэтым электаратам, пры гэтым сувязь рэальную і намацальную, так, бо электарат права і справядлівасці з'яўляецца натуральным рэзервуарам электаральнай падтрымкі для Матэуша Маравецкага. Вось. Адначасова з гэтым Матэуш Маравецкі ідзе больш у цэнтр. Вось, яму варта загарнуць як мага больш людзей з даволі нейтральнымі ідэалагічна поглядамі. Так? То бок яму варта паказваць, вось, з пункту гледжання палітычнага маркетынгу такі, ведаеце, вось, як казалі некалі, сацыялізм з чалавечым тварам, то вось тут права і справядлівасць з чалавечым тварам. Вось той самы піс-гламур. Ці, можна яшчэ сказаць, піс-лайт. Так? Вось, то бок вяртанне да нейкага такога больш кампраміснага варыянту палітычнай праграмы, які існаваў, дарэчы, яшчэ і ў самім праве і справядлівасці некалі там. 15 гадоў таму, яшчэ ў часы, скажам так, Леха Качынскага, так? Які, нягледзячы на тое, што гэта быў сапраўды кансерватыўны чалавек, ось, але слова кампраміс у ягоным разуменні і ў ягонай галаве дакладна прысутнічала. Вось. Цяпер жа, як мы бачым, мы жывем проста ў эру так абсалютнай і жорсткай полярызацыі, і дзе ніякія кампрамісы, можна сказаць, немагчымыя. І гэта сталася адной з прычын, дарэчы, так, выхаду Матэуша Маравецкага з права і справядлівасці. Наконт выказванняў. Найбольш мяне, канечне, пазабавіла, скажу так, вось, адно выказванне. На днях Матэуш Маравецкі апублікаваў фотаздымак, ось, дзе ён стаіць у кашульцы, у цішотцы з надпісам «Спірамы кобеты». Вось гэта вось вяртанне да, можна сказаць, крыху да таго, што я казаў некалькі хвілін таму, бо Матэуш Маравецкі быў прэм'ер-міністрам Польшчы ў той час менавіта, калі Канстытуцыйны трыбунал увёў гэтую вось папраўку ў закон, так, што выклікала неверагодна моцныя пратэсты. Пратэсты адбываліся па умовах пандэміі, то бок пандэмічных абмежаванняў. Так, і частка гэта пратэстаў неверагодна жорстка падаўлялася. Нават былі выпадкі, калі паліцыя па-цывільнаму
апранутая з тэлескапічнымі палкамі біла жанчына на пратэстах. Відэа доказы і фотадоказы гэтага ёсць у інтэрнэце, каждый можа гэта праверыць. Нават былі выпадкі, калі некай жанчыне паліцыя зламала руку, а пасля пракуратура Збігнева Зёбра сказала, што проста жанчына вельмі моцна цёрлася аб паліцыянтаў, і дзякуючы гэтаму яна сама сабе, можна сказаць, руку зламала. Ніхто адказнасці за гэтыя дзеянні ніколі не панёс. Так, Матэўш Маравецкі хутчэй за ўсё будзе падкрэсліваць тое, што нягледзячы на тое, што ён быў прэм'ер-міністрам Польшчы, і гэта быў ягоны ўрад, то гэта ўсё ж такі быў не зусім ягоны ўрад. Бо кожны чалавек, які сачыў добра за польскай палітыкай у той час, разумеў, што галоўнай асобай у гэтым урадзе з'яўляецца Яраслаў Качынскі. Нават нягледзячы на тое, што ён не займае, напрыклад, такой высокай пасады, то менавіта ён адказны за ўсе найважнейшыя рашэнні. Як вы бачыце, Матэўш Маравецкі цяпер займаецца такой рэччу, што яму варта падкрэсліваць, скажем так, свае поспехі, якія былі ў яго цягам гэтых гадоў, пакуль ён быў прэм'ер-міністрам, адначасова з гэтым дыстанцыянавацца ад тых рашэнняў, якія былі найбольш супярэчлівымі. То бок, у найбліжэйшы час Матэўш Маравецкі будзе займацца такім палітычным чэрі-пікінгам. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Слухай, паміж іншым, Матэўш Маравецкі сказаў, што падчас яго кіравання яму не падабалася тое, што адбывалася на тэлебачанні, на ТФУП, якім, калі не памыляюся, кіраваў Яцек Курскі, ужо знакаміты, у тым ліку для нашых глядачоў-глядачак, чалавек. Наколькі ты думаеш, гэта праўда? Бо выглядае на тое, пра што ты кажаш, што ён проста хоча адысці ад таго, што было дрэннага, і забраць сабе ўсё тое, што было добрае. Так, Матэўш Маравецкі яшчэ выказваўся наконт тэлебачання ТФУП. Нагадаю нашым гледачам, што ў той момант Яцек Курскі, якога я называю Геббельсам польскага тэлебачання, увогуле прапаганды, гэта, дарэчы, сапраўды таленавіты прапагандыст. Дык вось, паміж Яцкам Курскім і Матэўшам Маравецкім у дадзены момант агулам адбываецца даволі сур'ёзны канфлікт. Бо Яцек Курскі нейкі час таму, пару тыдняў таму, ужо пасля абвяшчэння аб расколе права і справядлівасці ў эфіры тэлеканала «Рэпубліка» дазволіў сабе проста неверагодна жорсткія выказванні пад адрасам Матэўша Маравецкага, абвініўшы яго і ў тым, што ён не супрацоўнічаў з Лехам Качынскім, што ўвогуле спадчына Леха Качынскага для яго нічога не значыць, што падчас катастрофы Смаленскай ён таксама паводзіў сябе неяк не так. У выніку чаго Яцек Курскі нават крыху перагнуў палку і атрымаў ад права і справядлівасці афіцыйную забарону на выказванне ў медыях пра Матэўша Маравецкага, бо ўсё ж такі Яраславу Качынскаму важна не паліць да канца масты. То бок яны будуць так біцца, сварыцца, але не перакручваць пэўных чырвоных ліній. Дык вось, Матэўш Маравецкі сказаў, што яму вельмі не падабалася, што усе гэтыя 8 гадоў, так, што ён, скажем так, цярпеў і плакаў, і ўвогуле, калі бачыў тое, што адбываецца у тэлеканале ТФУП, як там проста нішчаць людзей, нішчаць дзеячаў апазіцыі і гэтак далей. Але падчас кіравання Польшчай Матэўшам Маравецкім адбылася адна такая афера, пра якую многія ўжо забыліся. Гэта афера вакол Міхала Дворчыка.
Міхал Дворчук гэта адзін з найбліжэйшых супрацоўнікаў Матэуша Маравецкага, адзін з галоўных вось гэтых харцэжаў, то бок скаутаў, так. Пры гэтым чалавек агулам такі вельмі тэхнакратычны, вось, знакаміты сваімі разважлівымі і даволі лагоднымі выказваннямі ў тых жа СМІ ці ў сацыяльных сетках на тыя ці іншыя ідэалагічныя справы. Так. Ён належаў увесь час да найсціслейшага кіраўніцтва ва ўрадзе Матэуша Маравецкага, то бок такая правая рука. Ось. Ён быў шэфам канцылярыі прэзідэса Рады міністраў у свой час. І на чым палягала, як выглядала афера? Нейкія злыя людзі, дагэтуль невядома з якой краіны, але, скажем так, нітачкі цягнуцца на ўсход. Узламалі скрыню імэйл Міхала Дворчука, стварылі канал у Тэлеграме і пачалі гульню у такі польскі Вікілікс, публікуючы дозы вельмі цікавай інфармацыі, асабістых перапісак, загадаў, якія шляхам імэйла аддаваў Міхал Дворчук тым ці іншым людзям. Вось дык вось. У гэтых мэйлах ёсць вельмі шмат інфармацыі пра тое, як ўрад Матэуша Маравецкага выкарыстоўваў вось гэтую ўсю махіну прапаганды, даючы загады каналу ТФУП, напрыклад, вось біць у тых ці іншых людзей, ці рабіць тое ці іншае у сэнсе такой вось палітычнай, тапорнай прапаганды. Таму, калі ў дадзены момант Матэуш Маравецкі кажа, што яму гэта ўсё не падабалася, што ўвогуле ён там ледзь не штодзённа на споведь хадзіў, вось, каб змыць грэх такой вось прапаганды са сваёй душы, ось, то, скажем так, не ўсяму тут можна верыць. Слухай, давай тады разбяромся ў поглядах самога Матэуша Маравецкага, бо вядома, калі ён быў прэм'ерам ад ПіС, то можна было падумаць, што ён такі, ведаеш, пісовец з крыві і косці, што ён усё гэта падтрымлівае, што ўводзіць, і ТФУП яму падабаецца, і забарона абортаў яму падабаецца. Зараз у інтэрв'ю ён кажа так, быццам бы яму, ведаеш, 3 крокі, і ён уже стварае нейкую ліберальную партыю. Я вось таксама назіраючы за тым, што адбываецца вакол яго апошнім часам, вось на днях зразумеў, што, у сапраўды шматлікіх людзей можа скласціся ўражанне, што гэта ледзь не ліберал. Вось, што проста усіх люблю, усіх кахаю, ведаеце, будзе такая вось Польска для wszystkich, так, вось. Каждый будет чуць сябе тут вось так комфортна і выгодна. Гэта не зусім так. Вось, я ўвесь час і працягваю прытрымлівацца свайго меркавання, што Матэуш Маравецкі гэта правацэнтрыст. Вось, але што мы проста разумеем па словам правацэнтрыст? Правацэнтрызм польскім значэнні. То бок для, напрыклад, выбаршчыкаў на захадзе Еўропы такі польскі правацэнтрыст гэта будзе ўжо проста ультракансерватыўны чалавек. Так, то бок, калі, напрыклад, гаворка там пра, не ведаю, там, звёнскі партнерскі, магчыма, Матэуш Маравецкі недзе там мог бы згадзіцца на нейкія там вось кампрамісы, так? Прынамсі, магчыма, не выступаў бы супраць такой вось уставы у асобе найбліжшай, якую прэзідэнт Кароль Наўроцкі некалькі тыдняў таму завітаваў. Матэуш Маравецкі выказаўся пра тое, вось таксама на днях, што ён заўсёды ўсё жыццё быў вялікім прыхільнікам абарцыйнага кампрамісу. Ось, гэта той кампраміс, які быў разбураны ў 2020 годзе рашэннем Канстытуцыйнага трыбуналу. Але наяўнасць вось людзей, якія былі аўтарамі разбурэння гэтага абарцыйнага кампрамісу ў асяроддзі Матэуша Маравецкага, скажем так, кідае недавер на такія ягоныя словы. То бок, насамрэч, Матэуш Маравецкі гэта чалавек, які дакладна адрозніваецца ад самаславачарніка. Гэта абсалютная праўда, і я таксама гэтага меркавання надалей прытрымліваюся. Але варта не забываць пра тое, што так ці інакш гэта кансерватыст. Вось, і варта звяртаць увагу на гісторыю ягонай палітычнай кар'еры, бо там могуць быць адказы на розныя пытанні, якія ў нас з'явяцца ў найбліжэйшай будучыні. Цягам найбліжэйшага года гэта дакладна. Добра, а давай тады паспрабуем адрозніць Матэуша Маравецкага ад ПіС.
Бо Матэўш Маравецкі ўжо быццам бы нават паказаў сваю праграму так вельмі агульна. І ўжо пачалася крытыка, што гэта праграма ПІС, толькі там, не ведаю, перапісаная. Ці гэта так? Ці ўсё ж такі ёсць адрозненні? Сярод каментарыяту палітычнага ў Польшчы гэтае пытанне гучыць усё гучней у апошнія некалькі тыдняў. Дык насамрэч, ці ўвогуле адрозніваецца Матэўш Маравецкі ўвогуле рух развіццё плюс па сваёй палітычнай праграме і па сваіх поглядах ад права і справядлівасці. Сябры адрозніваюцца. Я некалі распавядаў пра праект, які ў свой час быў такім залатым святым граалем сярод правай польскай інтэлігенцыі. Гэта было яшчэ прыкладна 20 гадоў таму. Гэты праект называўся «Чварта Rzeczpospolita». То бок чацвёртая рэспубліка. Нагадаю, што мы ў дадзены момант афіцыяльна жывем у трэцяй. Але гэта быў такі летуценны праект польскіх кансерватыстаў. На той момант гэта гэта была сапраўды інтэлігенцыя менавіта. То бок гэта не былі сённяшнія кансерватысты. І яны у сваём асяроддзі выношвалі такую ідэю пабудавання новай дзяржавы. Новай дзяржавы, якая будзе пабудаваная на крыху іншых прынцыпах, так, значна больш блізкі да такіх кансерватыўных поглядаў. Ярослаў Качынскі ў 2011 годзе нават напісаў кніжку. Я тут, прабачце, магу памыляцца наконт назвы, але калі я добра памятаю, яна называлася «Польска нашых маджань», то бок Польшча нашай мары. І калі зазірнуць у змест гэтай кніжкі, то становіцца зразумелым, што хацеў зрабіць Ярослаў Качынскі з Польшчай. І тыя розныя змены, якія адбываліся падчас кіравання права і справядлівасці, яны ўпісваюцца ў логіку гэтай кніжкі, у логіку таго канструкта, які для Польшчы бачыў Ярослаў Качынскі. Дарэчы, колькі б не казалі розныя людзі, бронячы сваіх палітыкаў, якіх яны падтрымліваюць, што вельмі часта, яны вельмі часта кажуць, што такія розныя праекты, такія розныя кніжкі і гэтак далей, яны насамрэч гэта ўсё лухта, і яны нічога не паказваюць. Неправда. Таксама, як у выніку з праектам 25 Дональда Трампа, гэта, скажем так, такі план дзеянняў, які не заўсёды ў іх атрымліваецца увесці ў рэчаіснасць. Так вяртаючыся да Матэўша Маравецкага. Падчас 8 гадоў кіравання права і справядлівасці, і асабліва падчас тых 6 з кавалачкам гадоў, калі ён быў прэм'ер-міністрам Польшчы, у яго было, прынамсі, некалькі розных канфліктаў з іншымі членамі гэтай групы «З'ядначона правіца», то бок аб'яднанае правае, так, якія могуць нам указваць на ягоныя рэальныя погляды. Я выдзеліў дзве справы. Першая – гэта канфлікт з Еўрапейскім Саюзам. Бо з тых дзеянняў, якія рабіў Матэўш Маравецкі, і з таго, што кажуць людзі з ягонага блізкага асяроддзя, тыя інсайты, якія ёсць сярод журналістаў, то Матэўш Маравецкі фактычна таксама крыху крытычна ставіцца да Еўрапейскага Саюза, але крытычна ў сэнсе канструктыўным. У тым сэнсе, што Еўрасаюз трэба неяк там крыху змяняць, так? Трэба спрабаваць будаваць нейкія кааліцыі краін, каб увесці нейкія змены ці блакаваць нейкія рашэнні Еўрапейскага Саюза. А яму дакладна таксама шмат што ў гэтай структуры не падабаецца. Будзем шчырымі, мне таксама не ўсё там падабаецца. І адначасова з гэтым некаторыя людзі з асяроддзя Матэўша Маравецкага кажуць, што ў праве і справядлівасці з'явілася даволі шмат такіх, скажам так, ястрабаў, якія амаль што адкрыта кажуць, прынамсі сярод сваіх, так, даволі адкрыта кажуць пра тое, што павінен быць полэкзіт. То бок, гэта адна з такіх ліній, дзе ў іх дакладна адбыўся ідэалагічны канфлікт. І другі прыклад. Другі прыклад – гэта тыя змены, якія права і справядлівасць рабіла ў судовай сістэме.
Вось у сістэме суду, у сістэме пракуратуры, агулам уся гэта сістэма у Польшчы называецца вымер справядлівосці. Так, то бок гэта вось і пракуратура, і суды, і ўсё, што вакол гэтага разам. Вось няма, на жаль, мне здаецца, беларускамоўнага адпаведніка. Вось, дарэчы, калі нехта ведае, вось мне будзе цікава, можаце напісаць у каментары. Бо я неяк не магу ў галаве нічога такога добрага прыдумаць. Дык вось, Абшар права. абшар права. Магчыма. Не, сябры, напішыце, вось калі у вас ёсць нейкія варыянты, то, калі ласка, напішыце. Дык вось, вяртаючыся да тэмы, так, аўтарам усіх гэтых зменаў быў Збігнеў Зёбра. Вось, гэта той чалавек, які у дадзены момант хаваецца у Злучаных Штатах Амерыкі, і па ягоных словах цяпер ён з'яўляецца карэспандэнтам тэлеканала «Рэпубліка». Вось, а падчас ва ўрадзе Матэуша Маравецкага гэта быў міністр справядлівасці, то бок міністр юстыцыі, калі казаць па-нашаму. Дык вось, тыя змены, якія Збігнеў Зёбра рабіў, але не да канца зрабіў, дзякуючы некалькім ветам Анджэя Дуды, гэтая ўся сістэма павінна была быць падпарадкаваная волі адной палітычнай партыі. Вось, і наколькі вядома з інсайтаў, Матэуш Маравецкі вельмі глыбока не пагаджаўся са Збігневым Зёбрай, вось, напрыклад, таксама ў гэтым абшары. То бок, бачыце, калі гаворка пра розніцу паміж правам і справядлівасцю і развіццём плюс Матэуша Маравецкага, то яна дакладна ёсць. Матэушу Маравецкаму, калі ён хоча, канешне, але ён хоча, вось, будаваць і пашыраць падтрымку сябе і сваёй партыі, то яму вельмі варта працаваць вось на гэтых розніцах, але рабіць гэта вельмі асцярожна. Добра. Слухай, вось мы кажам пра тое, што Матэуш Маравецкі хваліцца тымі дасягненнямі, якія былі падчас яго прэм'ерства. Але вядома, што наўрад ці ён прям выканаў усе абяцанні. Давай вось распавядзем пра гэта. Што было такога, што ён абяцаў, не выканаў, і гэта можа быць праблемай у наступнай кампаніі? Ну, агулам, так, гэта таксама можна зрабіць у такім бліц выказваннем, скажем так, кароткім. Ёсць, прынамсі, некалькі гучных абяцанняў ураду Матэуша Маравецкага, якія таксама не былі выкананыя. Магчыма, некаторыя з нашых гледачоў ведаюць такую назву, як Ізэра. Насамрэч, ужо амаль што ўсе забыліся, што гэта такое. Згодна з тым, што абяцаў Матэуш Маравецкі, вакол нас ужо павінны ездзіць па вуліцах Ізэра. Ось, Ізэра гэта быў такі дзяржаўны вялікі план стварэння польскай электрычнай машыны, ось, з назвай Ізэра. І, наколькі я памятаю, 1 мільён штук у год павінна ўжо выпускацца. То бок, разумееце, гэта вельмі шмат. Агулам я люблю, калі вось такія праекты вельмі моцна пахнуць такімі усходнімі дэспатыямі, ось, дзе дзяржава з нуля вось нешта створыць, вось, збудуе там, не ведаю, найвялікшых хмарачоўс, напрыклад, вось, не звяртаючы ўвагу на тое, ці патрэбна гэта хмарачоўс, ці не патрэбна. Вось, але галоўнае збудаваць. Ось, тут таксама, гэта быў такі вялікі палітычны праект. Вось, вельмі шмат пра гэта казалася, але праект здох яшчэ да таго, як пачалося нешта рабіць. Таксама, напрыклад, праект ЦПК. І чаму я з'яўляюся крытыкам паслядоўным гэтага праекту, бо я не веру ў тое, што ў польскай дзяржаве, у тым яе выглядзе, як гэта адбываецца цяпер, так, як выглядае на дадзены момант сістэма дзяржаўнага кіравання, што гэты праект, па-першае, будзе даведзены адпаведна да канца з адпаведнай якасцю, а па-другое, што не будзе раскрадзена такая ж колькасць грошай, якая выдаткавана на гэты праект, так? Вось. Але пры праекце ЦПК вельмі шмат гадоў група людзей, звязаных, канешне ж, з правам і справядлівасцю і непасрэдна з Матэушам Маравецкім, атрымлівалі вялікія грошы за тое, што кіравалі полем у 100 кіламетрах ад Варшавы. Вось. За шмат гадоў, якія яны кіравалі гэтым полем, там не было зроблена нічога. Ось, і галоўным з кіраўнікоў гэтага поля быў Марчин Хорава, ось, чалавек, які таксама ў дадзены момант знаходзіцца ў сціслым асяроддзі Матэуша Маравецкай і выйшаў з права і справядлівасці. Таксама яшчэ адзін з праектаў, які быў, гэта «Мешканне плюс». Ось, гэта увогуле права і справядлівасць любіла рабіць вось нешта плюс. Ось, там, вілла плюс,
500 плюс 300 плюс ну яшчэ гэтых плюсаў там насамрэч вельмі шмат. Дык вось гэта была праграма будавання такога, скажем так, не то каб сацыяльнага жытла, але даступнага для людзей жытла. Вось дзе людзі б плацілі арэнду, вось нешта як у Беларусі арэнднае жытло. Вось ёсць такое паняцце, наколькі я памятаю. Дзе людзі плацілі арэндную стаўку, якая была б ніжэйшая за рынкавую, з магчымасцю праз нейкі час гэтую кватэру выкупіць. Так? У выніку з таго, што я памятаю, было збудаванае адно оседле на ўсю краіну. Ось я нават не памятаю, у якім горадзе яно дакладна знаходзіцца, але яно ёсць. І я некалі чытаў рэпартаж, злыя языкі сярод журналістаў, як заўсёды, паехалі ў гэтае аседле, і гэта не ў Варшаве, калі што. Вось, і пагутарылі з людзьмі, якім пашчасціла жыць у гэтым жыллі. Вось. Яны, у прынцыпе, не наракалі, бо яны плацяць меншыя значна грошы, але якасць будаўніцтва была вось на ўзроўні аграгарадкоў у адной вядомай нам краіне. Вось вам некалькі прыкладаў таго, што Матэуш Маравецкі знакаміты сваім візіянерствам. То бок ён любіць будаваць і ствараць вось гэтай візіі вялікіх мегаламанскіх часам нават праектаў, чым, дарэчы, і вельмі спадабаўся ў свой час Яраславу Качынскаму. Але далёка не заўсёды за гэтымі праектамі крыецца добры менеджмент і адпаведныя дзеянні, каб гэтыя праекты рэалізаваць. Слухай, яшчэ Матэуша Маравецкага крытыкуюць за польскі лад. Раскажы пра гэта. Так, за польскі лад гэта тая рэч, якую я асабіста таксама ніколі не выбачыў Матэушу Маравецкаму. Дык вось, напрыканцы 21-го года Матэуш Маравецкі таксама прыдумаў вось вялікую падатковую рэформу, якая павінна была вось перарабіць усю падатковую сістэму Польшчы. Яна і перарабіла, насамрэч, вельмі шмат чаго ў гэтай сістэме, але была зроблена настолькі крыва, што яе увялі, і пасля ўвядзення яе ўвесь час трэба было змяняць. Бо тое, як была зробленая гэтая падатковая рэформа, гэта проста неймаверны правал. Ось, і у нармальнай краіне з нармальнай палітычнай сістэмай за гэта павінны паляціць головы, але ніхто дагэтуль не панёс за гэта адказнасці. І адзін з прыкладаў. Матэуш Маравецкі, я вельмі добра памятаю, але гэта вось спачатку кантэкст вельмі коротка. Гэта адбывалася ва ўмовах пандэміі. Стык 21 і 22 года гэта быў той момант, калі пандэмія трывала ўжо амаль што 2 гады. Увесь час трывалі пандэмічныя абмежаванні. Нават былі ўсё новыя нейкія там штамы каранавіруса, якімі нас пужалі, і праз што ў некаторых краінах ужо проста адбываліся пратэсты. Так? Прадпрымальнікі, мелкі бізнес, сярэднія бізнесы і так далей, ўжо на той момант быў проста на мяжы выжывання. Бо я проста ведаю па прыкладах шматлікіх сваіх знаёмых, которые свае фірмы. Таксама і на сваім прыкладзе, што гэта быў найцяжэйшы проста момант, бо скончваліся сілы, скончваліся грошы на падтрымку ўласнага бізнесу. На той момант увогуле не было яшчэ святла ў канцы тоннеля, в сэнсе канца пандэміі, і здавалася, што гэта можа цягнуцца яшчэ некалькі гадоў. І ў гэты момант урад польскі вырашыў выйсці і сказаць: слухайце, занадта добрага, вось вам рэформа. Пры гэтым рэформа ні чорта не зразумелая, увогуле не зразумела, што рабіць. Памылак было ў законе, у гэтым маштабным законе, які змяняў усю гэтую падатковую сістэму, столькі, што людзі, якія займаюцца эксперты, якія займаюцца пісаннем законаў і аналізам законаў, яны проста хапаліся за головы. Бо як можна было зрабіць такі бубер, вось як кажуць па-польскі. Пры гэтым Матэуш Маравецкі, вось у мяне фатаграфічная памяць, я вельмі добра памятаю вось гэты вобраз з тэлебачання, калі Матэуш Маравецкі, намагаючыся абараніць сваю падатковую рэформу, казаў, што ніводны чалавек у Польшчы не страціць на гэтай рэформе. Ось. І ў той жа час, калі я глядзеў гэтае ягонае выказванне, я садзеў і падлічваў свае страты, і ў мяне выйшла амаль што 10 000 за год. Ось. Пры гэтым на той момант вось я, напрыклад, як прадпрымальнік быў ужо проста на мяжы банкротства. Вау!
круто, так? Вось вам проста адзін з прыкладаў, за які Матэўш Маравецкаму дакладна прыляцяць пытаннячкі падчас перадвыбарчай кампаніі. Бо ён, як чалавек, які хоча накіроўвацца ў правацэнтрызм, дакладна будзе звяртацца да такой даволі вялікай групы выбаршчыкаў, як прадпрымальнікі. А ў Польшчы людзей, якія маюць сваю гаспадарчую дзейнасць, каля 2 мільёнаў чалавек. Гэта вось малы і сярэдні бізнес, на якім, дарэчы, трымаецца польская гаспадарка, ды не толькі польская, у кожнай нармальнай рыначнай гаспадарцы, эканоміцы малы і сярэдні бізнес гэта тое, што трэба таксама холіць і лелеяць. Дык вось, ад гэтых людзей да Матэўша Маравецкага дакладна будуць пытанні падчас розных ці то тэледэбатаў, ці, напрыклад, сустрэч з выбаршчыкамі падчас турнэ па краіне. Давай яшчэ караценька самае галоўнае распавядзем пра вось гэты шлейф карупцыйных скандалаў, пра якія мы ўжо казалі таксама, які быццам бы цягнецца за Матэўшам Маравецкім. Ці гэта, па-першае, распавядзі пра сутнасць справы, а па-другое, ці можа гэта пашкодзіць Матэўшу Маравецкаму? Так, тут вельмі коротка, бо насамрэч сама гэтая тэма, яна вельмі вялікая. Сутнасць справы ў тым, што Матэўш Маравецкі ўсё ж такі, як галава кабінету міністраў, ён адказны за тыя ці іншыя рэчы, якія адбываліся менавіта падчас ягонага прэм'ерства. Нават калі ён сам не браў удзелу, напрыклад, у распіле тых ці іншых бюджэтных сродкаў, то ён быў галоўным чалавекам, які даў на гэта дазвол. Прынамсі так, хутчэй за ўсё, выглядала, так? Пры гэтым варта падкрэсліць, што сам Матэўш Маравецкі, прынамсі па таму, што вядома, на дадзены момант ён не замешаны ў тым, каб уласнаручна, ён не падазраецца так у тым, каб уласнаручна красці там нейкія грошы. Але ёсць прынамсі некалькі вельмі гучных афер, карупцыйных скандалаў, за якія ў найбліжэйшым часе Матэўш Маравецкі можа нават сам атрымаць абвінавачванне з боку пракуратуры. Для прыкладу, афера ў жандовай агенцыі рэзерв стратэгічных, РАРС. Вы, магчыма, ўжо чулі гэты выраз, і, паверце мне, вы яшчэ неаднакратна пачуеце гэты выраз. Гаворка ідзе пра тое, што падчас двух маштабных здарэнняў, то бок першае падчас пандэміі, другое пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне, праз гэты фонд дзяржаўны ішлі велізарнейшыя сродкі на закуп розных рэчаў. Напрыклад, ці то на барацьбу з пандэміяй, з каранавірусам, ці на дапамогу ўкраіне. Тут таксама на сцэну выходзіць такая фірма, якая называецца Red is Bad. Чалавек, які кіраваў гэтай фірмай, ён у дадзены момант знаходзіцца, ён мае ўжо выстаўленае абвінавачванне, ён спрабаваў уцячы, наколькі я памятаю, на Дамінікану, але адбылася экстрадыцыя, і ён знаходзіцца ў Польшчы. Павел Ш. Более дома. Трэба ісцества, таму мы не можам сказаць поўнае прозвішча гэтага чалавека. Гаворка ў гэтай аферы ідзе як мінімум пра 500 мільёнаў злотых. Гэта грошы, гэта розніца паміж рэальнымі цэнамі розных рэчаў, якія, напрыклад, ішлі на дапамогу ўкраіне, і завыжанай цаной, якая фірма Red is Bad выстаўляла ў інвойсах польскай дзяржаве. Пры гэтым Red is Bad, то бок чырвонае гэта зло, гэта фірма, якая займалася прадукцыяй патрыятычных шмотак. Пры гэтым адным з прамоўтараў гэтай фірмы быў сам спадар-прэзідэнт Анджэй Дуда, які асабіста наведваў гэту фірму і паказваў, што глядзіце, якія клёвыя патрыятычныя цішоткі. Пры гэтым фірме, якая займалася цішоткамі, нішто не перашкаджала, напрыклад, скажем так, прадаваць польскай дзяржаве дызельныя агрэгатары для прадукцыі электрычнасці, так, па коштах у 5 разоў вышэйшых за рэальныя гэтыя кошты. Тое, што дагэтуль гэтая справа
цягнецца, трывае следства і нават яшчэ не пачаліся суды насамрэч. Вось, то гэта вынік, па-першае, нездольнасці сённяшняй кіруючай экіпы на тое, каб жорстка дзейнічаць у гэтым напрамку, а ўсё ж такі павінны. Вось, яны ішлі на выбары, абяцаючы гэта народу. Ну, а па-другое, гэта ўсё таксама наступствы вось таго балагану, які нарабіў в імя жа справедлівосці былы міністр юстыцыі Збігнев Зёбра. І яшчэ адна аферка, вось, пра якую варта распавесці. Гэта афера з ПКН «Орлен». Канешне ж, не Матеуш Маравецкі кіраваў Орленам у той час. Орленам кіраваў Даніэль Обайдак. Ось, чалавек, які хацеў, дарэчы, выйсці за Матеушам Маравецкім з «Права і справядлівасці», але нехта даў яму зразумець, што лепш гэтага не рабіць, і ён хуценька вярнуўся назад. Што гаворка? Некалькі гадоў таму фірма «Орлен» стварыла споўку ў Швейцарыі, ось, якая называлася ОТС, якая была павінна займацца закупам паліва для Польшчы. У гэтую споўку, ось, у гэтую фірмачку было напампавана 1,5 мільярда злотых. І гэтыя грошы зніклі. Ось, пры гэтым ніхто не можа патлумачыць, куды зніклі, ніхто не можа патлумачыць, чаму зніклі. Ось, ці яны ёсць, хутчэй за ўсё ёсць. Дзе яны схаваныя, ніхто не ведае. Ось, і невядома, ці мы некалі даведаемся. Пытанняў пра гэтую фірму вельмі шмат. Вось, і тут таксама тое, што яшчэ ніхто не атрымаў за гэта абвінавачванне, гэта вось вынік тых двух фактараў, пра якія я казаў. Так. Але акрамя гэтага, тут я ўжо не буду ўдавацца ў падрабязнасці, але ёсць вельмі шмат розных пунктаў, ось, пра тое, што рабілася падчас пандэміі. Пра закуп мільёнаў масачак, ось, рэспіратараў ад чалавека, які гандляваў зброяй, ён пачаў пастаўляць рэспіратары Польшчы. Рэспіратары, якія аказаліся ўсе вадлівыя, то бок бракаваныя. Ось, пры гэтым гэты чалавек знік. Ось, пасля яго знайшлі ў Албаніі, а пасля з Албаніі прыйшло пацверджанне аб ягонай смерці і крэмацыі. Ось, пры гэтым журналісты адразу высветлілі, што ў Албаніі пасведчанне аб крэмацыі і смерці можна купіць. Ось, за прыкладна 100 еўра. Ось, то бок, дзе гэта чалавек? Ніхто не ведае. Ось, ці, напрыклад, закуп вугля на свеце, які не надаваўся да ўжытку, ось, пасля пачатку вайны ва Ўкраіне, калі Польшча перастала купляць вугаль у Расіі. То бок, такіх афер вельмі шмат. І пра іх памятаць дакладна варта. Мы ўжо надыходзім да канца выпуску. Мяне хвалюе адно пытанне. Чаму апошнім часам называюць Матеуша Маравецкага агентам Туска? Ну, то бок, не так. Я разумею, чаму, але гэтага стала так шмат, што давай паставім нейкую кропку ў гэтым пытанні. Ці сапраўды нейкі, ці то дарадца, ці то агент, які іх увогуле адносіны? Так, я думаю, што тут вельмі коротка, я думаю, што трэба проста паставіць кропку над «і». Фактычна, нават вось той жа Яцек Курскі ў тэлеканале «Рэпубліка» пачаў накіроўваць усю размову у напрамку таго, што гэта проста агент Туска, які усе гэтыя 8 гадоў сабатаваў дзеянне ўраду «Права і справядлівасці», а ў дадзены момант усё робіць пад дудку вось гэтага немца, так, які кіруе ў дадзены момант Польшчай. Ці быў, ці не быў Матеуш Маравецкі дарадцам Дональда Туска? Адказ гучыць не. Ён не быў дарадцам Дональда Туска. Ось, але адначасова з гэтым ён фактычна праз нейкі час уваходзіў у склад рады, такой, ведаеце, грамадзянскай рады, так, ось, грамадзянскай рады, якая была створаная пры кабінеце міністраў Рэчы Паспалітай. Ось, яны сустрэліся аднойчы. Гэта быў, здаецца, 2011 год, ось, у той момант, калі Дональд Туск уручыў Матеушу Маравецкаму вось тое пасведчанне, што ён вось фактычна ёсць у гэтай радзе. І з таго моманту на інтэрнэце кружаць здымак, вось, калі Матеуш Маравецкі кланяецца Дональду Туску і прымае з яго рук вось гэтую папачку з гэтым пасведчаннем.
Вядома, што Матэўш Маравецкі у гэтай радзе дзейнічаў не вельмі актыўна. На пачатку ён спрабаваў прадставіць нейкія там прапановы па тым ці іншых зменах у польскай эканоміцы, але, наколькі мне вядома, ніводная гэтая змена не была заакцэптаваная ўрадам Дональда Туска, і, ў прынцыпе, на гэтым іхняе супрацоўніцтва і скончылася. Вось, то бок, я б не шукаў тут неверагодна вялікага другога дна. Вось, фактычна, Матэўш Маравецкі быў членам аднаго з органаў, які дорадзаў, так, польскаму ўраду, але дарадцам Дональда Туска ён усё ж такі не быў. Ну і сам Матэўш Маравецкі ў інтэрв'ю кажа, што пан прэм'ер Туск ніколі не прыходзіў на гэтыя нарады. Вось, Так, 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 яны даслоўна бачыліся толькі адзін раз, вось так, тварам у твар, а пасля гэтага Дональд Туск не быў абсалютна зацікаўлены вось гэтай радай і не прымаў ніякага ўдзелу вось у яе функцыянаванні. Слухай, напрыканцы, сярод нашых гледачоў, глядачак ўсё ж такі ўжо ёсць людзі з польскімі пашпартамі ці людзі, якія атрымаюць іх да наступных выбараў. І тэарэтычна хтосьці з іх можа разважаць, думаць пра тое, каб прагаласаваць за будучую партыю чальцоў будучай партыі Матэўша Маравецкага. На што б ты параіў звяртаць увагу? Ну вось сённяшні выпуск мы зрабілі літаральна дзеля таго, каб паказаць нашым гледачам гледачкам, што ў кожнага палітыка, і гэта тычыцца не толькі Матэўша Маравецкага, гэта тычыцца і палітыкаў сённяшняй кааліцыі, і палітыкаў, якія сёння ў апазіцыі. Усе гэтыя палітычныя сілы, якія варта мець на ўвазе, калі гаворка пра выбары ў польскі сейм, яны заўсёды маюць як свае залеты, так і вады, так, то бок як пазітыўныя бакі, так і негатыўныя. Заўсёды варта глядзець на бэкграунд палітычнай кар'еры ад тых ці іншых палітыкаў. Вось мы сёння пастараліся, прынамсі, крыху больш паказаць вам бэкграунд Матэўша Маравецкага. Я ведаю, і мне сапраўды вельмі падабаецца, што сярод нас ёсць людзі, сярод вас, да, жэнькі, ёсць людзі з вельмі рознымі палітычнымі поглядамі ад права да лева. Гэта крута, гэта плюралізм, гэта сапраўдная дэмакратыя. Вось, але прымаючы рашэнне пра свой голас, каму аддаць свой голас на выбарах, калі ласка, старайцеся больш унікліва прасачыць погляды і палітычны шлях палітыка, за якога вы збіраецеся галасаваць. Ну і, канешне ж, просто глядзіце нас перадусім. Вось, сачыце за тым, за нашымі выпускамі, сачыце за тым, што мы робім. Мы пастараемся паказаць вам усю паднаготную, скажам так, польскіх палітыкаў, каб вам было лягчэй прыняць сваё рашэнне. Ну і, дарэчы, пішыце ў каментарах, калі вы думалі над тым, каб не прагаласаваць бы за партыю будучую Матэўша Маравецкага, напішыце ў каментарах пра свае разважанні. Вось, у чым вы бачыце яго плюсы, у чым бачыце яго мінусы, чаму б вы прагаласавалі за яго партыю ў наступных выбарах. Нам будзе цікава. Разважаем пра гэта ў каментарах разам. Так, і, сябры, вось таксама нагадаю пра тую просьбу, якую я сказаў на самым пачатку, ось, што, кляска, будьце актыўнымі ў каментарах, і заахвочваю вас да задавання пытанняў. Ось мы абяцаем, што на адно з такіх пытанняў мы абавязкова адкажам у нашым наступным выпуску. І нагадваю вам, каб вы рэзервавалі і трымалі ўжо ў галаве гэтую дату. 30 жніўня, нядзеля, а 14 гадзіне мы з вами сустракаемся на святкаванні другога дня народзінаў, зробленага ў Польшчы. Мы самі ўжо не верым, што мінула ажно 2 гады. Вось, але час з вами, час з добрымі людзьмі заўсёды ляціць незаўважана. Вось, таму, клясачка, прыходзьце самі, забірайце сяброў, сябровак, знаёмых. Вось, мы рыхтуем цікавую праграму і давайце сустрэнемся ізноўку ў Варшаве. До сустрэчы.